можа быць агульнага паміж паспяховай бізнесвумен і бяздомным? Людзі з розных светаў, якія аднойчы сустракаюцца на лесвічнай клетцы элітнага дома. Яна тут жыве, ён бавіць чарговую халодную зімнюю ноч. Вы не имеете права здесь находиться. Таков закон. И чтобы другим неповадно было. Праца над пастаноўкай доўжылася месяц. Актрыса-дэбютантка Кацярына Сіротка пераканана: спектакль «Усё спачатку» быццам люстэрка. Тут многія знойдуць сябе. Ты думаешь, что ты относишься к суперпривилегированной прослойке общества? А к какой же прослойке ты относишься? Да, я тоже. Но я не бессердечна. Каждая девчонка 16-летняя проходит именно такой период сложности с родителями, сложности в семье, с обществом, с неприятием общества. И как бы смотря на своих сверстников, я что-то брала от них. Выпадковая размова напярэдадні Раства, шчырыя прызнанні, гарачыя спрэчкі. І зусім чужыя людзі нечакана становяцца цікавымі адзін аднаму. Пачынаюць разумець і адчуваць, знаходзяць тое, чаго былі пазбаўлены доўгія гады. Думающий человек, ему свойственно менять свои взгляды и на жизнь, и на все окружающее. И главный урок – думать. Всегда думать, и могут даже эти взгляды меняться. И это хорошо, когда сегодня ты думаешь, что это правильно, а на завтра ты прочитал книгу или что-то где-то узнал, и мои мысли были неверны. Это я вас должен благодарить. Я? Спасибо. І для жалезнай ледзі Катрын, і для абаяльнага праграміста Мішэля гэтае знаёмства шанец пачаць усё спачатку. Юлія Краўчук, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».